Пахвалёны Езус Христос. Спадзяюся, што хоць нешта вы з першай катэхезы там зрабілі, спрабавалі сабе адказаць на гэтыя пытанні пра традыцыі, хаця бы загрузіцца, падумаць, ці няма ў нас і колькі ў нас такіх установак, которые мы проста бескрытычна выконваем, не задумваючыся, адкуль яны ўзяліся, ці маюць хоць нешта супольнае з Богом. Спадзяюся, вы хоць трошку этой тэмы загрузіліся. І зараз мы робім крок далей. У гэтым жа фрагменце пісання Марка, евангеліста, і слухаем, як Христос паказвае корань праблемы. Што, канешне ж, праблема не ў самой традыцыі, але за тым абманам, который за гэтым будзе ісці. І чытаем мы далей. Евангелие ад Марка, 7 раздзел, вершы 6 і далей. 6, да, и далей. Он сказал им в ответ, фарисеям имеется в виду: «Хорошо пророчествовал о вас лицемерах Исаия, как написано: люди сие чтут меня устами, сердце же их далеко отстоит от меня, но тщетно чтут меня, уча учениями, заповедям человеческим. Ибо вы, оставив заповедь Божию, держитесь предания человеческого, омовения кружек и чаш, и делаете много другое сему подобное». Увага, вот тут момент, конечно, шалено важный. Да, вот Христос цитує пророка Исаию. У чем проблема традиций? «Хорошо пророчествовал о вас лицемерах Исаия, как написано: люди почитают меня устами». Это традиция. Сердце же их далеко отстоит меня. Это значит, что Христос хочет показать, что традиции довели фарисеев до лицемерства, до подману. Подмана такого плана, что внешняя оболочка, с ею все нормально. Иде культ Бога, культ вуснами, культ литургией, культ песнями не ведаючым яшчэ. А Богу что важно? А Богу важно, каб за этим ишло сердце. Аказалася, што знешняя абалочка, яна нармальная, бо традыцыі трымаюць гэтую знешнюю абалочку. То есть традыцыі дапамагаюць нам захаваць эту знешнюю абалочку, але за ёй ужо нічога не стаіць. І Христос паказвае, што такі культ мёртвы, што такі культ на самой справе катастрофа. Ой, у мяне няма рэальна мэты, паверце, змагацца з традыцыямі. Не збіраюся іх нават падрабязна разбіраць тыя ці іншыя традыцыі. Я хочу паказаць катастрафічнай сітуацыі, калі традыцыя уводзіць вось у гэты абман. Христос кажа лицемеры. Хто такія лицемеры? Па-беларуску крывадушнікі, той, хто крывіць душой, той зноў жа знешняя абалочка нармальная, на самой справе все по-іншаму. Лицемеры, вельмі мне падабаецца это рускае слово, ёсць розныя версіі, адкуль яно ўзялося, там ледзь не да старажытных грэкаў, але адна з версій, што лицемер – гэта актёр у тэатры. Это той, хто меряет лица, той, хто апранае маскі. Я некалі быў вельмі ўражаны, ведаеце этую, напэўна, савецкіх комікаў, Никулин, Маргунов і Віцын, вельмі быў уражаны лёсам Віцына, который запомніўся ўсім савецкім там грамадзянам, таким комікам, который жартуе, такі вось вядомы актёр, а на самой справе у чалавека жыццё даволі трагічнае было. І ён жыў у вялікай адзіноце, там бачыў кадры ягоныя на старасць, это сапраўды як бомж такі, который корміць, ходзіць у нейкай фуфайкі, у нейкай дзіўнай шапцы, который корміць голубоў, там, ці нейкіх птушак, ці дзікіх катоў, і ён бяздомных катоў. І разам з тым гэта быў чалавек, который іграў добра сваю роль. Вось. Не хочу сказать, что Вицин был лицемером, конечно, не. То есть я б уразіўся больш трагедыяй чалавека, да, что вот і ягоная масачка і ігра на публіку это одно, а жыццё зусім іншае. Вот, але Христос кажа про лицемерство. Это значит, да, что вот
сэрца гнілое ўжо, да, а масачка трымае вобраз класны. І вот, між іншым, да гэтага лицемерства даводзяць традыцыі. Так бы это дело сказаў. Ёсць такая кніжка, не ведаю, нават раіць, не раіць вам яе. Я з другога толькі разу, неяк яна мне трошку пайшла. Сільвана Фауст, і помні, расказвае Евангелие. Это иезуит, насколько я разумею, повествовательная катехеза Марка. Так вот, цікаво, як Фауст каментуе, Фаусты каментуе гэты урывак Евангелия Марка. Слова Исаии, с которыми Иисус обращается к фарисеям, Марк адресует церкви. Что удерживает хороших людей вдали от Бога, так это религиозные традиции, оторванные от своего источника любви. Человек всегда традиционалист и приверженец своих привычек, даже если он сам этого не замечает. Человек не должен каждый раз заново изобретать адекватные подходы или ответы. Он полагается на привычное, на то, что уже делалось и чему он уже научился. Но меня это ураживает, как пишет Фаусти, да, что удерживает хороших людей вдали от Бога. Что по-настоящему удерживает? Это религиозные традиции, оторванные от своего источника, от любви. Вот такий вот моментик, да. В послании до Галатов, 5 раздел, 4 верш написано: «Оправдывающие себя законом остались без Христа». Трошку інший контекст, да, закон Моисеев и так далее. Бачите, выходит, что можно нават, оправдываючи себе предписаннями Писання, оправдываючи себе нормативами, разом з тим отдалиться от Христа. Я чув таких людей, которые добре ведают Святое Писание, и они казали, что мы нават, муж, жонка, верующие, ведаем Библию, мы, коли сваримся, не можем соступить, не можем примириться, мы сваримся выключно по Библии. Мы закидываем один одного цитаты, и кожны застаецца прав. Любви нема. Зато и все правы, все ведают, как повинны жить. Да. Вот. То есть нават таким способом можно застаться без Христа. Нават таким способом, оправдываючи себе нормами Костела, Святым Писанием и так далее. А что уже казать про традиции надуманные? Да. И вот такая вот проблематика, мои дорогие, нам малюется. Да. Такие же образ там недзе есть у Фаусты, у этого теолога. Угу. Цікаво разважая, какое все это имеет отношение к хлебу Иисуса, хлеб в кавычках. Не случайно спор идет вокруг связанных с пищей законов и традиций, которые не позволяют есть. В них выражается окаменение сердца, мешающее жить лично Иисусом. Фаусти разважаю в контексте того, что Иисус, размножая хлеб, то есть это предказание Ухарыстии, и он есть этим хлебом живым. Да, вот мы повинны, как верующие, в этом контексте это слово гучать, мы повинны, как верующие, иметь отношения с живым Христом, вот, не просто машинально споживать коммунию. И он повинен статься для нас живым хлебом, да, про это разважае теолог. Вот. А традиции прапановують нешта іншае, на што табе жывы Бог. Просто еш. Просто еш, жмякай, выконвай правілы і не дуры нікаму галавы, так прасцей. Вот у чым трагедыя. І вот чаму адбываецца, што знешне ідзе культ пакланення Богу, а сэрцам яны далёкія. І да гэтага напрамку ведуць мёртвыя традыцыі. Безгалоўнага, да, вот кажа Фауста, цікава. Адарванае ад галоўнага. А што галоўнае? Пан Езус паказвае галоўнае. Да? Далей мы чытаем. «И сказал им:
Хорошо ли, что вы отменяете заповедь Божию, чтобы соблюсти свое предание? Ибо Моисей сказал: почитай отца своего и мать свою, а злословящий отца или мать свою да умрет. А вы говорите: кто скажет отцу или матери корван, то есть дар Богу, то, чем бы ты от меня пользовался, тому уже не попускаете ничего не делать для отца своего и для матери своей, устраняя Слово Божие преданием вашим, которое вы установили, и делаете много сему подобное. Яшчэ вышэй Иисус скажа: «Ибо вы, оставив заповедь Божию, держитесь предания человеческого». Я разбирать этот текст не буду, даруйте, как уже не загружаться с этой почитанием, поважанием батьки и мати. Вот. Але вот логика, да, оставив заповедь Божию, держитесь предания человеческого. Заўважце, что заповедь маецца на ўвазе, магчыма, гэты прыклад, который дае Христос. А можа быць, што запаведь увогуле як нешта фундаментальнае. У Евангелія ад Яна часта заменна гучыць запаведзі і запаведь, падобна як у пасланнях Яна. І многія кажуць так: а што такое запаведь? Это тая галоўная: любі Бога твайго ўсім сэрцам, розумам і душою. То есть атрымоўваецца, вот, ідучы за думкай Христовай, я ў гэтым упэўнены, што Христос пра гэта мае на ўвазе, ён так думае, падобна каментуе Фаусты, што робяць традыцыі? Яны, ствараючы знешнюю абалочку, адводзяць ад фундаментальнага, ад галоўнай запаведзі. А галоўная запаведь – это любоў да Бога і да чалавека. То есть можна забыць пра гэта і не ўглубляцца ў гэтую тэму, а просто выконваць нейкія правілы. І так нараджаецца крывадушша. Вось гэта лицемерие. Ну, якія прыклады, дзе гэтая крывадушша? Ну, я так накапаў ва ўсякім разе, дзе яно, напрыклад, праяўляецца. Можна зноў жа загрузіцца і шмат думаць, дзе ў нашым жыцці праяўляецца крывадушша. Ну, напрыклад, хаця б у нашых спевах элементарна. Спевах традыцыйных, спевах падчас малітвы праслаўлення. Задайце сабе пытанне, пад скалькімі з іх мы можам падпісацца. Вот так вот, удумваючыся ў словы, прыгожыя словы, там, «Адзінае маё жаданне, памерці для Хрыста», там, «Я прагну твайго крыжа, Пане Езу», там, да, «За цябе гатовы памерці», «Адзіная мая радасць – это ты». Прыгожыя словы, прыгожыя мелодыі, спяваем. Пытанне, хто з нас пад гэтымі спевамі можа падпісацца? Няма для мяне ніякай больш радасці, чым толькі ты, Господзе, да? Ну і падобным стылі. Ну вот, форма крывадушша. Ну, форма крывадушша ўвогуле двайное жыццё, пра гэта я ўвогуле маўчу. А такіх гісторыяў поўна, як сярод святароў, так сярод светскіх, да, што спаўняецца знешняя форма культа, людзі моляцца, пакланяюцца, сакраманты і так далей, да, і ўвогуле вядуць двайное жыццё, жывуць у грахах, ці это блуд будзе, ці это іншыя грахі рознага роду, там, да. То есть, ну, двайное жыццё, яўная крывадушша. А знешняя форма ўсё нармальна, усе традыцыі захоўваюцца. Што там яшчэ? Калі, напрыклад, людзі, ладно, ўжо не крывадушша, проста рэлігійныя, такога таксама шмат. Людзі рэлігійныя, набажныя. Іх часта ўбачыш у касцёле, но галоўнае не зачапі, таму што можа паліцца яд. І гэта добра ведаюць члены сям'і. У касцёле яны набажныя, да, проста затое ў хаце ўсе шугаюцца такіх людзей, таму што з імі не дагаворышся, яны ўсім мазгі кампасіруюць, яны ўсіх тэрарызіруюць, там няма ніякай ні свабоды, ні любві, нічога. А набажнасці хоць адбаўляй. Ну, это вот форма крывадушша чарговая. То есть сэрца гнілаватае, любві там няма, затое ўсё астатняе выконваецца. Чацвёртая форма, ну, это то, што я насачыняў, канешне, да. Чацвёртая форма, ну, увогуле чалавек рэлігійны, а няма пазнання Божага, Божай волі. Это акіян такіх тэм. Просто акіян. Я б сказаў бы большасць у касцёле, адназначная большасць.
Прычым сярод набожных, я не кажу пра католікаў, которые рэдка ходзяць у касцёл, сюды рэальна набожных, калі многа малітваў, бо так трэба, бо ў мяне ёсць патрабаванні да Бога, бо мне яшчэ нешта трэба, нават думкі не ўзнікае пра тое, што думае Бог. А раз такой думкі не ўзнікае, навошта пазнаваць пісанне і так далей. Як па мне, гэта крывадушша. То есть пра якое сэрца ўвогуле гаворка ідзе, пра якую любоў да Бога ідзе гаворка ўвогуле. І што там з тых традыцый, і так далей. І жыццё сакраментальнае, падобна. От як для многіх з нас там, галоўнае, каб пахрысціліся, галоўнае, каб паспавядаліся, галоўнае, ты хоць раз на год схадзіў у касцёл, да, і што, прывялі этот труп, пастаяў ён у касцёле, абапёршыся аб стенку, як жыў, так і жыве, і што з таго? Это для мяне формы крывадушша. Можно думать много, да, то есть это маска одна, форма одна, мы успокаиваемся, потому что форма, внешняя оболочка спрацавала, да, вот. А что там внутри, нават никто не вникает особо, да, и Христос показывает эту проблематику, эту кошмарную проблематику. Окей. Угу. Покинули галоўнае. Вот. Покинули галоўнае, прыкрыўшыся павярхоўнасцю. Я ў захапленні ад цытаты Мертона, трапіста, амерыканскага публіцыста, который пісаў, што нашае сапраўднае «я» пахаванае пад пеплам павярхоўнасці. Чамусьці мяне этот вобраз вельмі зачапіў, я адразу ўспамінаю там ці нейкія фільмы «Апошнія дні Пампеі», это італьянскі горад у старажытнасці, дзе быў вулкан, который засыпаў попелам. Вось, і там археолагі раскапваюць, там много чого захавалася пад гэтым попелам. Чамусьці эта цытата Мертона мне адразу в параўнанні з Пампеямі. Да, і так, да, вот эта павярхоўнасць, эта оболочка, традыцыя, да, а галоўнае прапускаецца. Бо на галоўнае нават няма ні жадання, ні ресурсаў, ні часу, бо мы так дбаем пра захаванне вот гэтага знешняга, не задумваючыся нават, адкуль яно ўзялося. Да? От у чым праблема гэтых традыцый, такіх розных. Яшчэ адна цытата нашага Сільвана Фаусты. «Остаемся в рамках формальной религиозности, соблюдаем все законы, кроме главного – закона любви. Вы, оправдывающие себя законом, остались без Христа, отпали от благодати». Читаем послание Галатам 5:4. И еще одна цитата. «Если обряд утрачивает свой смысл, то подменяет собой обозначаемое и становится магическим. Ритуализм выхолащивает все самое святое, даже Евхаристию, которая может совершаться по привычке, по обычаю, а то и ради выгоды». Думаю, можно думать без конца. Да. Вот. То есть ритуализм выхолащивает все самое святое. Сапраўды, мы часто такое уяўленне маем. Да молитваў, да Еўхарыстыі, да многіх сакраментаў, магічнае уяўленне. То есть многие люди реально вот чекают, что некие особливые молитвы, экзорцизм, ці хрост, вот сакрамент, да, что им решить проблемы. Без богошукания, без познания, без любви до Бога, без познания воли Божией. Вот просто надо нечто зрабіць, и твои проблемы решатся, ну и все, и поперло наперед. Ну вот это вот и есть магизм. Вот так вот працуе колдовство. Про это пишет наш Фаусты. Ну, не ведаю, что вам еще пораить, да, вот этим моментом загрузиться, вот, про вот это вот крывадушша раю, да, это нехай себе другая катехеза, вот эта вот концентрация для нас будет загрузиться, где проявляется эта крывадушша, где мы, сапраўды, это великая спакуса, для мяне таксама, где мы, дбаючы пра знешнее,
которое невядома адкуль узялося. Разам з тым прапускаем тое, што галоўнае. У нас няма рэсурсаў на тое, што галоўнае. Мы нават не акунаемся ў гэта. Ні ў пазнанне волі Божай, ні ў тэму любві. Затое знешне ўсё нармальна. І Христос паказвае, што это лицемерие.